Шчыра вас я вітаю, сардэчна у наш музей Вытокі запрашаю. Кожны з нас не адзін раз задаваў пытанні сваёй маці: а як ты мяне гадавала? Першая прычына наведаць наш музей зашыфравана ў прыказцы: як маеш дзіцятка, дык май і калыску. Калыска – месца, дзе знаходзілася дзіця у першы год пасля нараджэння. Яна магла быць размешчана на падлозе, магла быць прымацавана да столля. Пры вырабе калыскі прытрымліваліся строгага правіла. Яе павінен быў зрабіць нехта з мужчын сям'і – бацька, дзед або родны дзядзька дзіцяці. Калыска станавілася першай хаткай маленькага чалавека. У яе найперш пускалі ката. А маглі пакласці пірог. Над калыскай вешалі чырвоныя паясы. Лялька-пелянашка, падвешаная над калыскай, бавіла і засцерагала дзіця. Уваходзячы ў хату, суседзі кідалі погляд у першую чаргу на ляльку, бо яна навідавоку, тым самым пакідаючы сурокі на ёй. Калі дзіця першы раз клалі ў люльку, прытрымліваліся цэлага шэрагу правіл. Часцей гэта рабілі пасля хрышчэння. Выбіралі самы спрыяльны дзень. Напрыклад, той, на які ў гэтым годзе выпадала раство, каб дзіця было багатае і шчаслівае. А вы любіце модныя рэчы? Ведаеце, як выглядаў самы просты і старажытны абутак нашых продкаў? Прычына другая наведаць наш музей зашыфравана ў прыказцы: не вучачыся і лапці не спляцеш. Гэта сапраўдныя лапці, традыцыйны сялянскі абутак, плецены з лыка. Гэтыя лапці прамога пляцення, і яны зрачыя. Вось гэтая адтуліна зверху носіка называецца вока. Плесці лапці ўмелі у кожнай хаце. Плялі іх звычайна ўвосень ці ўзімку падчас вячорак. За адзін доўгі вечар майстар мог зрабіць 2 пары лапцяў. Гатовы абутак вешалі ў клетці, каб ён чакаў вясны. У весну лапці замочвалі ў вадзе і прасушвалі. Прымаўка «хто круціць, той і мае» можа стаць трэцяй прычынай наведаць музей Вытокі. Яе можна цалкам аднесці да карыстальнікаў гэтай прылады працы. Перад вамі музейны экспанат – калаўрот. Прылада для прадзення лёну і воўны. Калаўрот з'яўляўся неад'емнай часткай жыцця беларусаў. Ён быў у кожнай хаце. Вы хочаце ўбачыць працэс прадзення? З дапамогай калаўрота адначасова выконваліся 3 дзеянні: выцягванне ніткі з кудзелля, выкручванне і намотванне на катушку. Цёмнымі зімовымі вечарамі маладыя дзяўчаты і жанчыны пралі кудзелю і спявалі пра сваю жаночую долю. Рукі не падала, 3 словы сказала: няхай бы я жила, няхай бы я жила, кахання не знала. Няхай бы я жила, няхай бы я жила, кахання не знала. Няхай ніколі не прарвецца ні часу. Наведайце музей Вытокі.